Евангелле паводле Марка. І пачаў Езус гаварыць да першасвятароў, кніжнікаў і старэйшын у прыпавесцях. Адзін чалавек пасадзіў вінаграднік, абнёс яго агароджай, выкапаў сток пад давілам, пабудаваў вежу, ды, аддаўшы яго вінаградарам, паехаў, а ў адпаведны час паслаў да вінаградараў слугу, каб той узяў у вінаградараў частку з пладоў вінаградніку. Але яны, схапіўшы яго, збілі і адаслалі ні з чым. Тады зноў паслаў да іх іншага слугу. І гэтаму зранілі галаву і зняважылі. Паслаў яшчэ аднаго, і яго забілі, а шмат іншых ці пабілі, ці пазабівалі. Маючы яшчэ аднаго, умілаванага сына, паслаў яго апошнім да іх, кажучы: «Ушануюць сына майго». Але вінаградары сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца, хадземце заб'ем яго, і спадчына будзе наша». І, схапіўшы, забілі яго і выкінулі з вінаградніку. Дык што зробіць гаспадар вінаградніку? Ён прыйдзе і знішчыць вінаградараў, а вінаграднік аддасць іншым. Няўжо вы не чыталі гэтага ў Пісанні? Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўнае яно ў вачах нашых. І яны намагаліся схапіць Езуса, бо разумелі, што гэтая прыпавесць супраць іх, але баяліся натоўпу. Таму, адпусціўшы яго, адышлі.